Вітаю вас, паважаныя тэлегледачы. Сёння разам з праграмай «Святыні Беларусі» мы наведаем аграгарадок Сенніцы, што пад Мінскам. Мы раскажам вам пра храм святых пераверхоўных апостолаў Петра і Паўла, гісторыя якога налічвае 155 год. Вёска Сенніца Мінскага раёна размешчана на поўдзень ад Мінска. Яна мае сваю багатую гісторыю. Вёска заснавана, як мяркуецца, у пачатку 16 стагоддзя. Яе назва паходзіць ад памяшкання, дзе захоўвалі сена Сенніца. Ужо ў 1567 годзе згадваецца уладальнік вёскі Драговіч. У 1582 годзе вёску набыў Дастаеўскі, продак Фёдора Михайловича Дастаеўскага. У 1861 годзе была створана Сенніцкая воласць Мінскага павета. Царкоўная гісторыя Сенніцы паўтарае гісторыю Беларусі. Першапачаткова праваслаўныя жыхары вёскі да сярэдзіны 18 стагоддзя былі звернутыя да уніі. Першы уніяцкі храм пабудаваў у 1789 годзе памешчык Паўлоўскі, а асвяцілі яго ў гонар святых апосталаў Пятра і Паўла. У 1839 годзе беларусы зноў вярнуліся ў праваслаўе. У 1840-м, калі царква стала праваслаўнай, ёй належалі 3 припісныя храмы. И первый храм был деревянный, униатский храм, это перед унией. Он пришел в негодность. Стал вопрос о том, чтобы или сделать реставрацию, ремонт, или построить новый. И приняли решение построить новый храм. Это было в 1861 году. Сделали проект. Проект делал архитектор-мэр, да? Естественно, храм остался таким, каким и был по проекту. Что-то изменено, потому что, когда я пришел сюда, и мы начали искать снимки, как же было, их не было. Потом нашли, но уже поздно. Но плюс-минус угадали четко, как должно быть. Да 1852 года паўстала пытанне пра неабходнасць капітальнага рамонту добра струхлелай царквы. Аднак аказалася, што танней пабудаваць новы каменны храм, чым аднавіць стары. Падрадчыкам будаўніцтва выступіў мінскі купец Аляксандр Свешнікаў. У 1865 годзе быў асвечаны храм у імя святых апосталаў Пятра і Паўла. Іканастас у храме быў трох'ярусным, працы майстра Ягорава. Складаўся з 18 абразоў, напісаных іканапісцамі Струкавым і Радкоўскім. Агульная плошча храма складала 195 квадратных метраў. Зараз настаяцель і прыхаджане храма беражліва па крупінках збіраюць гісторыю свайго прыходу. У мінулае трэба глядзець з удзячнасцю, лічыць настаяцель храма ў гонар Пятра і Паўла. Помнікі святарам, якія служылі тут, вельмі шануюцца. Мы с помощью Божией нашли имена священников, которые служили и в первом храме, это отец Амвросий, и отец Иоанн. Нашли имена тех священников, которые служили и во время открытия, то есть нового храма.
И в годы Великой Отечественной, после войны, есть священники, которые пострадали, были осуждены и расстреляны. Есть священники, которые похоронены у нас на территории погоста. Памятник, конечно, стоял, фамилию мы, имя знали священника, но вот с Божьей помощью мы нашли Минские архивные ведомости за 908 год, где и описывается о его смерти, как его хоронили, кто его отпевал, сколько у него деточек. У него было 5 детей, младшей дочечке 5 лет было. Естественно, молодым священником ушел. Неожиданно, никто не ожидал, такой жизнерадостный, образованный, воспитанный священник. И вот этот документ – это для нас находка, и мы благодарны тем, кто нашел и нам представил, потому что есть возможность хоть что-то, какое-то маленькое представление о том, кто на нашем погосте прямо у храма лежит. То есть священник, который молился здесь, в этом храме, был настоятелем. У 1866 годзе пры храме заснавалі народнае вучылішча, у якім пазней вучыўся будучы беларускі паэт Янка Купала. Царкоўна-прыходская школа ў вёсцы Сеніца адкрылася ў 1864 годзе. У 1866 яна была рэарганізавана ў двухкласнае народнае вучылішча, будынак для якога пабудавалі на сродкі рабочых сялян. Акрамя агульнаадукацыйных дысцыплін, тут выкладаліся асновы агародніцтва, аграноміі, жывёлагадоўлі, а ў 1889 годзе вучнем гэтага вучылішча стаў 7гадовы Іван Луцевіч, будучы паэт Янка Купала. У працах даследчыкаў яго творчасці можна знайсці успаміны пісьменніка, у якіх ён з цеплынёй і жывым гумарам успамінае сваю вучобу і дзяцінства. Царкву двойчы зачынялі на працяглыя тэрміны часу. Першы раз гэта здарылася ў 1934 годзе па патрабаванні так званай грамадскасці. Усе іконы, у тым ліку пазалочаныя, уся маёмасць былі вывезены і недалёка ад храма спалены. Будынак перадалі пад клуб калгасу «Чырвоны металіст», затым ён выкарыстоўваўся як склад для збожжа. Благодарность Богу, что Господь хранил по молитвам всех храм. Разрушил храм кто? То есть пустота. Когда храм закрыли и нет молитвы, он разрушается. Как и человек без веры, без души, правда? Разрушается пустота. Когда пустой, да, мы знаем, что в храме было первое, это как 30-е годы, это клуб. Были еще старые жители Сеницы, которые помнили, что здесь первый, как всегда, наверное, скверняли клуб. Церковь – это клуб. Сцена, кино крутили там или еще что-то, танцы. А здесь танцы. Говорит, очень мало ходило народа, но было. Было потом и зернохранилище. В 30-е годы все иконы были вывезены и сожжены. Есть старые жители, говорили, что сжигали, как вот мы видели в фильмах, так их и сжигали. У 1942 годзе прыход аднавіў сваю дзейнасць. Храм ачысцілі ад смецця і ў ім пачалі здзяйсняць набажэнствы. Многія асуджалі адкрыццё храма ў ваенны час і нават святароў абвінавачылі ў спрыянні акупацыйнаму рэжыму. Але, вядома, справа была зусім у іншым, і храмы адкрываліся зусім з іншымі мэтамі. Открыли уже немцы. Есть данные, кто из священников первым был здесь, его же потом, после войны, НКВД наказала, сослала за то, что он действительно открыл первый храм, открыл-то народ. Священник как священник служил и нес требы и молитву о том, чтобы мир воцаревался на земле и уничтожить эту заразу, фашизм. Другі раз храм быў зачынены ў 1962 годзе да прыезда
Нікіти Сергійовича Хрушчова. У церковному будинку разместилась тады музычная школа і склад тэлестудыі. У кучу там былі зваленыя кінастужкі, дэкарацыі, усякае якае абсталяванне, і ўсё гэта без адпаведнага нагляду пачало гніць і сапсавацца у вільгоці. 19 мая 1962 года дырэкцыя Сенніцкай музычнай школы ў асобе дырэктара звярнулася ў Сенніцкі сельсавет з просьбай аб перадачы будынка храма школе. За гэтыя гады рамонт не праводзіўся і будынак паступова руйнаваўся. Драўляныя канструкцыі шатра званіцы і купалы былі канчаткова знішчаны. Храм прыйшоў у журботны стан. Нашлись люди, которые пожелали поучаствовать в закрытии. Этого человека я знал, он составил документ, прошение, подписи, подал. Я знаю, этого человека я и хоронил потом, уже будучи здесь настоятелем. Ну, может быть, мы не судим, говорим, что разные бывают ситуации и жизненные обстоятельства, но факт есть фактом. Храм закрыли, а ведь надо было что-то с ним делать. И что сделали? Отдали под склады телевидения. Здесь хранились декорации, а в этой части, вот в этой части храма, хранились пленки Белфилармонии нашей. Здесь котел стоял, там котельная, здесь хоронили. Вот. Наверное, так надо. Прошло время, что все разломалось, все пришло в негодность. И пошли те минуты, когда начал храм рушиться, потому что не было хозяина. Дождь, холод, снег, зима, погода. И постепенно разрушились. И что здесь осталось? Ничего. Одни стены. Списанные стены. И тут, все в такое состояние прошло, страшно было. Верующие люди начали писать о том, чтобы передали храм для того, чтобы его открыть, и он действовал. Пошло время потепления, это 1988 год, 89. Письмо было написано к властям, и был ответ, что вы знаете, вот здесь когда-то учился Янка Купала, и мы хотим здесь делать музеем. Вот такой есть ответ, да. Ответ ответом, а вот Господь по-другому дал ответ. У ліпені 1989 года жыхары Сенніцы падалі афіцыйнае прашэнне мітрапаліту Філарэту Мінскаму аб садзейнічанні ў вяртанні храма вернікам. Час духоўнай адлігі і, вядома, немалыя намаганні ўладыкі і яго хадайніцтва да афіцыйных уладаў дапамаглі ажыццявіць мару людзей. У 1990 годзе храм зноў быў вернуты праваслаўнай царкве. Тады і пачалася поўная рэстаўрацыя будынка. Змянілі дах, узвялі новы купал са светлавым барабанам і традыцыйнай для гэтай архітэктуры макаўкай. Зноўку пабудавалі званіцу ў шатровым стылі, якую таксама вянчае правільна макаўка. Аднавіць царкву была няпростая задача. Яна патрабавала вялікіх намаганняў і сродкаў, але было немагчыма спыніць працэс адраджэння святыні і духоўнага адраджэння грамадства. Да велізарнай радасці вернікаў настаяцелем быў прызначаны айцец Віталь, пры якім храм быў і зачынены ў апошні раз. Уладыка Філарэт пажартаваў, звярнуўшыся да святара: «Ты зачыніў, дык ты і адчыняй». От мала до велика шли сюда. Люди, я многих уже похоронил, многих нету живых, тех свидетелей, которые мы здесь вот по крупицам, буквально, где ни глянь, везде у каждого трудом, кто-то копеечкой, кто-то своей любовью, а каждый внес сюда лепточку для того, чтобы храм был вот в таком виде, каком мы сейчас видим. Это благодарность и Богу, и людям, потому что они полюбили, пожелали и захотели, чтобы храм был живым организмом, чтобы действительно мог дать возможность сюда прийти и здесь одной семьей возносить молитву. Пастаўлены новы іканастас, уладкаваныя клірасы, тэрыторыю вакол храма зноўку абгарадзілі, будынак звонку ператынкавалі ды пабялілі. На званіцы павесілі
8 новых званоў. Па крупінках збіралася маёмасць храма. Многія абразы былі вывезеныя для захавання ў іншыя прыходы. Вельмі ўшанаваны старадаўні абраз пакрова Божай Маці, а таксама ікона святога Серафіма Сароўскага, якая, як і царква, перажыла цяжкія часы. У абраз стралялі, і да гэтага на дошцы ў ім захавалася куля. Ёсць у храме і унікальныя святыні, пакланіцца якім прыходзяць не толькі мясцовыя жыхары, але і прыязджаюць здалёк. Гэта Пачаеўская ікона Божай Маці. Абраз сам явіў цуд. Икона Божьей Матери Почаевская, которая сама себя полностью, заново себя обновляет, потому что она свидетельство и нашему обновлению. Ведь мы тоже в церкви преображаемся, обновляемся, становимся другими. Была принесена в храм в таком состоянии, жутком. И, если честно, я уже думал ее сжечь, потому что она была в таком состоянии. Но что-то меня остановило, я ее повесил в алтарь, она там повисела. И я начал замечать, что преображается икона, становится новой. И вот пришлось принять решение, делать киот и на храме повесить, чтобы и люди могли, прикладываясь, тоже молиться. Лет 25 она уже висит здесь, почти себя полностью обновила. Она заново стала, как вот только что написано. Это говорит о том, что Матерь Божия благоволит этому месту и тем, кто приходит, кто просит. Люди с благодарностью приходят и что? Приносят драгоценности, благодарят Матери Божией за ту милость, которую она оказывает им, то есть помогает им. Пачаеўскі вобраз вельмі вядомы ва ўсім праваслаўным свеце. Гісторыя гэтай цудатворнай іконы Маці Божай непарыўна звязана з манастыром у гонар Успення Прасвятой Багародзіцы ва ўкраіне. Так склалася, што арыгінал практычна ніколі не пакідаў сваё месцазнаходжанне. Ён знаходзіцца на верхнім ярусе іканастаса, і падчас набажэнства ў пэўныя эпізоды ён спускаецца ўніз, каб вернікі маглі дакрануцца да гэтай святыні. А вось копіі, спісы, як звычайна называюць іх, яны вядомы ў вялікай колькасці. Спісы Маці Боскай Пачаеўскай вядомы на тэрыторыі Беларусі таксама. Яны ствараліся ў самыя розныя перыяды, і нягледзячы на кананічнасць пабудовы гэтай выявы і ўвогуле іканапісу, праваслаўнага іканапісу, яны утрымліваюць пэўныя рысы, якія распазнаюць адносна час стварэння такіх абразоў. Перыяд барока, ранняга, сталага ці позняга, эпох класіцызму, 19 стагоддзя. Нават у цяперашні час ствараюцца гэтыя спіскі, каб папоўніць лік абразоў у пэўных храмах. У пачаеўскім абразу ёсць свае нюансы. Справа ў тым, што Маці Боская трымае сына на руцэ, а у другой, у левай руцэ, яна трымае так званы плат. Гэта тканіна, хустка, па-рознаму можам яе трактаваць, но яна прысутнічае абавязкова ў гэтым абразу. Яшчэ адна адметная рыса – гэта тое, што сваёй адной рукой Христос абапіраецца на плячо Маці Боскай. І вось гэтая асаблівасць таксама належыць да пачаеўскага абраза. Усё разам, акрамя таго, яшчэ некалькі такіх нязначных, але важных нюансаў, рысаў, штрыхоў, яны прысутнічаюць у гэтым абразу. І ўсё разам стварае надзвычай запамінальны і вельмі выразны вобраз. Пачаеўскі абраз Маці Боскай належыць да ліку вядомых, славутых, цудадзейных абразоў. У сувязі з тым, што ён больш вядомы нам у сваіх спісах, то вернікі сустракаюцца менавіта з імі. Але трэба мець на ўвазе, што не толькі арыгінал, які ніколі не пакідае сваю абіцель, але і спісы, копіі гэтага абраза таксама маюць тую выключную якасць цудадзейнасці. І да іх мы можам звяртацца ў самых важных, самых адказных момантах.
Улетку 2010 года на молитоўную ўспамін аб 145годдзі з дня заснавання і 10годдзя адраджэння храма уладыка Філарэт перадаў габелен з выявай збавіцеля, а таксама ўручыў шэраг царкоўных узнагарод тым, хто асабліва папрацаваў у справе аднаўлення прыхода. Прыход жывы і актыўны, шмат моладзі. Пасля рамонтных работ царква ў гонар святых апосталаў Пятра і Паўла стала сапраўдным упрыгожваннем сенніцы. Пры храме дзейнічае нядзельная школа, маладыя прыхаджане арганізоўваюць сходы па інтарэсах і дапамагаюць адзін аднаму. 10 лет назад мы с семьей, с супругой переехали в этот район и сразу по ближайшим храмам прошлись, и как-то сердце остановилось здесь, мы остались. Вот уже 10 лет, у нас 4 детей, всех здесь крестили. То есть мы уже плотно связаны с этим храмом, тесно. Прыход гэта, вядома, храм, але ў першую чаргу гэта людзі. І кожны ўносіць сваю пасільную лепту. Многія з дапамогай любові да царквы і веры атрымліваюць новую прафесію. Дакладней, як у выпадку з мясцовым званаром, можна сказаць, знаходзяць пакліканне. Конечно же, не было колоколов. Были первые рельсы. Что такое храм без колоколов? Пустота. Как и без людей. Поэтому, естественно, мечтали, и Господь, по милости Божией, послал и людей, и человека, который и приобрел колокола, и повесил колокола, и окончил школу музыкальную, и сейчас в эти колокола, да, церковным звоном благовествует о этой вещи, о тех. Поэтому слава Богу, что есть и такая возможность. Настоятель прыходу отец Барыс шчыра ўпэўнены, што без сваіх вернікаў не змог бы стварыць такога цудоўнага храма. Паводле яго слоў, храм без людзей пустэча, як і людзі без веры. Усё ўзаемазвязана. І калі святар сваім прыкладам жыцця і служэння не пакажа шлях, то і чалавеку будзе складана. Ну, с батюшкой я, по большому счету, познакомился. Ну, на проповеди, конечно, видишь его, да. Познакомились, когда мы тут леса до крыши построили. И туда лазили, доски подавали. Тут очень высокий храм, и опасно. Ну, и батюшка первую доску взял и полез. То есть священник, кажется, может руководить его. Нет, он руководил всем в деле прям. И его сын тоже, и матушка. Они живут храмом, наверное, поэтому дело испортится. И каждый из нас приходит, вносит какую-то малую лепту, а из этого вот делается очень много хороших дел. Поэтому вот батюшка своим примером нас заражает. Он такой жизнерадостный, он нас и пошутить любит, может и пожурить, но с любовью всегда. Вот эта любовь, ради которой Христос нам церковь и оставил людям. Вот мы ради Христа. И в батюшке мы видим пример пастыря. Паездка ў сенніцу ў цяперашні час уваходзіць у лік многіх пазнавальных экскурсійных маршрутаў для тых, каго прыцягвае турызм і адпачынак у Беларусі. Ёсць нават спецыяльны турыстычны маршрут «Храмы Мінскага краю», куды ўваходзіць і наведванне храма ў гонар святых апосталаў Пятра і Паўла ў Сенніцы. Наведайце гэты храм. Гэта зусім недалёка ад Мінска і амаль сам Мінск. Адчуйце ў гэтых сценах малітоўны дух стагоддзяў,
Ну, добра, калі мы любім вандраваць па свету, калі ў нас ёсць для гэтага час, грошы, здароўе, але дрэнна, калі мы забываемся за сваю спадчыну, за сваю культуру і перастаем яе шанаваць і берагчы. Да пабачэння, шаноўныя, не сумуйце, а мы пайшлі шукаць для вас іншую славутасць, ля якой, хай Бог дасць, і сустрэнемся ў наступны раз.